Добрый день усім добрым людям. Тым больш, што добрых людзей іх болей. Маем такі прычэп. Гэты прычэп ад УАЗа, адмыслова ад УАЗа, такі вайскавы і вельмі файны. Ён крэпкі, у яго шмат улазіць. Я некалі вазіў бетонныя пліты, яны цалкам за-пад лицо лежалі тротуарныя тут у мяне пліткі. Да, рэсоры выгнуліся, але ён вёз. І гэты прычэп цягалі ў мяне і УАЗ-469, і ГАЗ-69, і ЛТХ, і Т3, і, зразумела, пад яго было адмысловае прычапное прыстасаванне. Не гэты вось шар, а такі вось звычайны. І ўсё было б добра, але калі зараз я падлучыў яго да айдзіфі, то атрымліваецца, што ён тады стаіць не зусім гарызантальна, паралельна паверхні зямлі. І ён такі з ухілам. І то гэта мне прыйшлося рабіць вось такую штуковіну, такі кронштейн, каб мага болей апусціць уніз. І так ён, дарэчы, добра ездзіць, ганяе. Але ўсё роўна хацелася бы зрабіць яго больш ніжэй апусціць. А ніжэй як ты зробіш? Я ўжо шукаў і колы такія сюды меншага дыяметру, нічога не мог пакуль знайсці. Сын прапанаваў вось гэты кронштейн апусціць сюды ўніз. Да, тады, магчыма, ён бы выраўняўся. Але выпадкова знайшоў іншае выйсце. На гэтых колах перапад тут у нас 17 сантиметраў, каб выйсці ў гарызанталь. Пачалося з таго, што бачыце, якія тут у мяне трэшчыны на гэтай гуме, на колах. Гэта вельмі небяспечна так рухацца. Ні ў якім разе. Мала таго, што вось тут трэшчыны паміж гэтымі, так яшчэ пашлі і па колу. А гэта у нас такія колы робіць белшына. Трэба тэрмінова рабіць ім замену. Я папрасіў, каб сын знайшоў мне на барахолцы такую вось гуму на УАЗ. І ён кажа: папа, я знайшоў за 200 кілометраў ад нашага горада на барахолцы таксама прадаваліся калёса, была аб'ява ад УАЗа. І чалавек прывёз нам іх. Вось яны, дарэчы. Я як зірнуў, паглядзеў. Бачыце, якая розніца, што гэтае кола, што вось гэтае кола. Гэта ад зусім іншага аўто. Як мы потом высветлілі, насамрэч гэта кола аказалася ад ГАЗ-21, яно падходзіць на рафік таксама, некаторыя нават на ніву ставяць. Але тут мы адразу залупілі двух зайцаў. Па-першае, вось гэта ступіца, яна такая самая, як і ад УАЗа, што на 21-й Волге. Па-другое, дыяметр колаў меншы. І гэта таксама дапамагае нам вырашыць задачу з тым, каб паменшыць вышыню прычэпу. Зразумела, што яно было ўсё іржавае. Гэтае кола мы яго пачысцілі і пафарбавалі ў белы цвет, як па заводу ад ГАЗ-21. Вось так зараз яно выглядае. Вось яно ніжэй. Зараз я апушчу і пагляджу, наколькі зменшыцца вышыня. Па таўшчыні яно дастаткова вузейшае, чым роднае кола да УАЗа, амаль у 2 разы. Па вышыні розніца прыкладна 5 сантиметраў і маем на ступіцу 2,5. І для нашай белай машыны новыя колы з белымі дыскамі. Прычэп ГАЗ-69, УАЗ-469, а колы у нас ад 21-й Волгі. Яны вузейшыя, але мы што яшчэ вырашылі? Мы вырашылі то, што у нас прыцэп стаў больш раўнейшым. Зараз у нас тут узровень, а тут у нас, вось калі ласка, 12 сэмаў. 12 сантиметраў у нас стаў такі вось перапад. Але ўжо больш-менш яно выглядае добра. Больш так роўна, чым раней. Чаго мы і дасягнулі. І колы якасныя, без усякіх трэшчын. Можна ездзіць, пажываць, дабра нажываць. Усім добрым людзям усяго найлепшага. Пакуль.